І пасля візіту князь зразумеў, што абставіны спляліся так, што сватацца няма чаго патыкацца. Мець абы якія справы з лапацонам, як ён у думках аблаяў мільёншчыка, было нялёгка. Хвароба ж дрыжонай дачушкі, відаць, зусім у благі бок скіравала настрой і думкі Міколы Мартынавіча. Дарма зрабіў князь спробу завесці з ім размову аб ратаванні маёмасці ад розных у часе рэвалюцыі магчымасцей. Дарма казаў яму пасля абеду ў кабінеце аблісці ад пэўнага чалавека з Масквы, што трэба як ратаваць домы і капіталы і сваё ўласнае жыццё, бо раб бунтуецца не жартам і зжарэ і домы, і капіталы, і жыццё. Дарма падбіваў старога прадаваць усё і выязджаць за граніцу. Той слухаў няўважна і маўчаў, бо нават гаварыць аб тым не хацеў. Мусіць, не меў ён вясковы выхаджэнец веры, каб хам мог яго зжорці. І князь пастанавіў выехаць у сталіцу. Той ліст аб чаканых грозных падзеях напалохаў яго і прымусіў парупіцца. Прыкра было яму, і ён удаўся ў маркоту. Увечары таго ж дня гасцяваў у яго вясёленькі старэнькі курортны доктар, который і памагаў яму развеяць гора і салодка патужыць. Выпілі яны кахецінскага, добра пад'елі, пачырванелі, пасядалі ў мяккія крэслы і курылі.